вітанне, сябры! Традыцыйна ў нядзелю на тэлеканале «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Наши родныя песні ў арыгінальных аранжыроўках. Вы выбираеце, якія вам прыйшліся па душы, і галасуеце за іх на сайце www.беларусь.бай. А потым мы, Ольга Сацюк і Кірыл Ермакоў, падлічваем вашы галасы і расстаўляем песні па сваіх месцах. Ну што, распачнем. І праўда, час пачынаць, а вы слухайце, выбірайце сваіх фаварытаў і галасуйце. Ах, вось вы якія! Адзін тыдзень мяне не было ў хіт-парадзе, і вы тут жа расслабіліся і амаль не галасавалі за маю песню. Ну і нічога, вось будзе тут моя новая песня, тады я пагляджу на вашы паводзіны. А пакуль я на вас пакрыўдзілася і пайшла спяваць. Сястрицу на пасад вядзе, вядзе, азіраецца. Вядзе, азіраецца, браць сястрицу, ды пытаецца, браць сястрицу, ды пытаецца. Сястрыца моя родная. Як ты мне надакучила, па пасадзе ходзячы, па пасадзе ходзячы, сястру за ручку ды водзячы. Не сварыся, да мой братачку, не сварыся, да ты са мной. Да ты со мной, разойдемся, да мы с тобой, разойдемся, да мы с тобой, як рыбачку да за водой. Сонечко колесом едет, брат сестрицу на посад вядзе, брат сестрицу на посад вядзе, вядзе, озираецца, брат сестрицу на посад вядзе. Сястрицу на посад вядзе, брат сястрицу на посад вядзе, вядзе, азіраецца. Далей у нас апошняе, 14е месца хіт-парада. І на ім чамусьці зноў Жанет. На яе месцы я б задумаўся, пара ўжо рухацца вышэй. Але гэта залежыць ад вас. Наш сайт для галасавання www.беларусь.бай. Молодой мне, кого мне любить?
Штосьці сёння ў канцы хіт-парада адны дзяўчаты. Не гэта падазрона і нават паходзіць на дыскрымінацыю. Вось і Крысціна Святлічная са мной згодная. Яна сёння на шчаслівым 13-м месцы. Слухаем. Сад так гарно цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Коса расплетена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Додому я ішла одна, а ён другую провожал. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Додому я ішла одна, а ён другую провожал. Оу, yeah. Оу, yeah. Оу, yeah. Ужо не першы тыдзень кампазіцыя «Валы» ў выкананні Сергея Бабровіча боўтаецца недзе ў хвасце хіт-парада. Ну, хоць не вылятае адсюль, і то добра. Вось і сёння ў спевака 12-е месца. Нам што, зноў танчыць у падтрымку?
крутяться дівки в голові. Треба ночью пашеньку пахать, нема часу любу вибирать. А вали стоять рвуть, ночью пчелы не гудуть. Коллектив дудочку ведут, девки сами не идут. Ой, ты, батька, родный, поможи, давяди малого да мяжи. Прийди, дівчина сама, далі закуріша в ноч сова. А лави стоять рвуть, ночью пчоли не гудуть. Коллектив дудочку ведут, девки сами не идут. Лияный валов, дай попадали долу. Хлопец на сову все глядит, а сова сама себе молчит. Валы из яру не выходят, и девки сами не приходят. На такую ночь и день, хлопец да девчины самый день. Стоять рвуть, ночью пчелы не гудут. Коллектив дудочку ведут, верьте, девки сами не идут. Уаппау, уаппабау, уаппапапабау, уаппау, уаппабау, вау. Ой-е! Уаппау, уаппабау, уаппапапабау, уаппапау, уаппабау, уаппапапабау. Сябры, а зараз я адкрыю вам страшную таямніцу. У рэпертуары Тэ вельмі шмат выдатных песень, а не толькі чызкейк. Ды і гурту павалякі таксама ёсць што спяваць, але ж звычка страшная сіла. Хацелі чызкейк? Дык вось ён на 11-м месцы хіт-парада. Бог больш песен стала ў свеце пра тварок.
Як бы не імкнуўся гурт «Дразды» паехаць дадому, а не атрымалася. Вы зноў прагаласавалі за хлопцаў. І яны някепска ўладкаваліся на 10-м месцы хіт-парада. Можа, пора ўжо совацца бліжэй да лідараў? Кампазіцыі «А ў лесе» ў выкананні Валянціны Альшанскай зноў нешта не шансуе. Сёння яна толькі 9-я. Крыўдна, калі раней ты быў у лідарах, а зараз кожным тыднем губляеш пазіцыі. Але Валянціна не здаецца, а мы працягваем весяліцца пад яе песню. Девки-бабы, по грибы ходили, девки-бабы,
о лесе грибы зародили, о лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Рок-музыка заўсёды стабільна папулярная ў слухачоў. Вось і ў гурта «Зямля каралевы мод» стабільнае 8е месца ў хіт-парадзе. Бабруйск, ну дзе ж вы? Трэба неяк актыўней падтрымліваць землякоў. Ой, хмелю, хмелю, ты головоньку клонить. А что, моя волюшка робить? Ой, ты ходил чарастры огороды. Ой, не зрабіў я нікому ні шкоды. Ой, не стоптал я ні руты, ні мяты. Толькі стоптал свои новые боты. Толькі стоптал свои чорные боты. Ходячи там марусил залеты хмель. Ох, отчини ты, Марусица, двери, а то ж мяне ўжо камарыкі з'елі. Няхай цябе дасца бачанькі з'ядзяць, бо у мяне 3 казакі сядзяць. Адзін казак ты на дудачцы грае, а другі ты яму прыпявае, а другі ты яму прыпявае, а трэці казак яе намаўляе хмель. Веселицы были, ой, тут, ты горелицу пили. На что же я ходил, ты у тыя залеты? Где ж теперь взять изноў новые боты хмель? Яшчэ адна нязменная прыступка хіт-парада. Наш Кірыл пазіцый не здае, але, на жаль, і не дадае. Няўжо ў халодную лістападаўскую пару вам не хочацца соненька? Наш сайт для падтрымкі www.беларусь.бай. Свети, сонейка, кап нам было тепленько. Ой да, эй, ой да, эй. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой да, эй, ой да, эй. Каля наших хляба, робит солнце папа. Ой да, люди, ой да, люди. Каля наших хляба.
качаючи, пісеньки співаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Песеньки співаючи, свято зустрічаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Святі, сонечка, як нам було тепленько. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Яшчэ одна пазітыўная кампазіцыя з кожным тыднем усё больш і больш аддаляецца ад лідараў. Алена Грышанова сёння толькі 6-я. Наша прапанова звычайная. Вы вырашаеце галасаваць ці не, а мы карыстаемся момантам і адрываемся пад песню Алены. Каждый месяц по навесам ходят, хлопец на дівчини, що вечора ходить. Не дать дівчини, як дає хати, стукне у окенца, як не чула маті. Не дать дівчини, як дає хати, стукне у окенца, як не чула маті. Двери открывала, ох, тяжело вздыхала, двери закрывала, плакала, рыдала. Ты не плачь, девчина, вот твоя причина, как ты розумала, то не открывала. Ты не плачь, девчина, вот твоя причина, хлопца молодого на ночь не пускала. Каждый месяц по навесам ходят, хлопец на дівчини, що вечора ходить. Не дать дівчини, як дає грати, стукне у окенца, як не чула маті. Не дать дівчини, як дає грати, стукне у окенца, як не чула маті. А вось тут непрыемнасць. На мінулым тыдні Яна Старцева пабывала ў нас у гасцях, а вашых галасоў чамусьці значна менш. Зараз Яна на 5-й прыступцы. І дзе ж тут славутая беларуская гасціннасць? Давайте неяк выпраўляць сітуацыю. Наш сайт для галасавання 3беларусь.бай.
жить. А ты, мой миленький, будешь век тут жить. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. А далей у нас галоўнае дзіва гэтага тыдня. Здзівіліся мы з Оляй, здзівіўся інтэрнэт, калі вы палезлі туды галасаваць. Але больш за ўсіх здзівілася Ганна Благова. З канца хіт-парада і адразу на 4-е месца. Вось гэта подзвіг. Сябры, дзякуй вам за вашы галасы.
у тым, што гурт Неруш будзе ў лідарах хіт-парада, мы нават і не сумняваліся. Вы дадалі яшчэ галасоў, і ось ён, прадказальны і паспяховы вынік. Крэмпавае колеса сёння на 3-й прыступцы. Крэмпавое колесо, колесо, выше клёна стояло, стояло, выше клёна стояло, много дива видано, много дива видано, видано. І шли дівки через двор, на їх сукні як максет, стали сукні палаті, а дуброва зяяті, а дуброва зяяті, зяяті. Стали девки гасите, гасите, цебрам воду носите, носите. Скольки у цебрах водицы, стольки у девчат правдицы, стольки у девчат правдицы, правдицы. Где плавала кладочка, кладочка, там стояла павочка, павочка. Крэмпавае колесо, выше клёна стояло, выше клёна стояло, стояло. Далей у нас другое месца хіт-парада. І ў адным кроку ад перамогі сёння зноў Віталь Пракаповіч. Пазіцыя, канешне, ганаровая, але калі нікуды не рухацца, можна і засумаваць. Віталь, можа, вы неяк дамовіцеся са сваімі прыхільнікамі? При дорозе девка жито жала, у бяжалой крыніченькі коніка пуала, у бяжалой крыніченькі коніка пуала. Коник сивый воду пije, дороженьку чує, а Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А ночує казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маті, кліча вячераті. Прийшла яго родна маті, кліча вячераті. Вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вечерати, дзе дзяўчына міла. А я пайду вечерати, дзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломае. Ходит девка по бережку, ручоньки ломае. Не ломай ты, девка, ручок, бо поломишь кольца. Ты не имела медь, не будешь такого молодца. Ты не имела
малойца. Ты не мела мець, не будзеш такога малойца. Першае месца нашага хіт-парада з кожным тыднем усё больш нагадвае казку пра Гары Поттера. Тут у нас той, каго можна і не называць. Але ж нашаму герою шчасціць значна больш, чым кніжнаму. І мы зноў слухаем Сергея Славянскага. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ты, зимка, зимовала, як ты, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету и отказала, зима лету и отказала, что людей не баловала. Всіха була, а пронала, всіха була, а пронала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, капу поле работали, под сенёшком не лежали. А кап сеяли пшеницу, а кап сеяли пшеницу, яше всякую пашницу. Вось так на гэтым тыдні размеркаваліся вашы галасы. Вынікі падведзены і далейшы лёс кампазіцыі ізноў у вашых руках. Удзельнікі хіт-параду чакаюць вашай падтрымкі на сайце 3беларусь.бай. Новы рэйтынг ужо на наступным тыдні. А нам засталося толькі прадставіць новую удзельніцу. І сёння гэта яркая і пазітыўная Дарыя з кампазіцыяй «А што, маменька, рабіць?». Слухайце і галасуйце, а мы сустрэнемся з вамі ў наступную нядзелю. Бывайце! А что, маменька, робить? Кинул миленький любить. Иди, Доня, до гаю, шукай зелью разную. Я до гаю не дошла, а уже зелейка знайшла. Выкопала короня с-под белого каменя.